Прывітанне, даражэнькія. Сёння я прачытаю вам трэцюю частку «Роўныя багам ночы» Сергея Пісецкага. Я пастараюсь гэты раман, в адрозненне ад «Каханка Вялікай Мядзведзіцы», прачытаць максімальна хутка. Тым больш ён вельмі зручна напісаны в тым плане, што можна даволі лёгка рабіць кавалы па 15-20 хвілін агульнай працягласцю. І нават тыя, хто вельмі мне, маі знаёмыя казалі, што ім цяжка глядзець што-то больш за 15-20 хвілін працягласцю, ну, такім людзям зусім не будзе гэта цяжка, я так думаю. Калі такі фармат вам падабаецца, калі вам падабаецца то, што вы чуеце ў рамане, ставце падабайкі, калі ласка, пішыце каменты и подписывайтесь. Это важно для просовывания моего контента. И подписывайтесь не только на мой канал, а на любой беларускамоўны канал, які вы сустрэнеце, блогераў. Я не улічваю каналы медыа, потому что яны нас ігнаруюць. Для іх нас як бы і нема. Ну, значит, іх праблема. Подписывайтесь, потому что блогеров, которые еще хоть что-то робят и дагэтуль, на жаль, засталося вкрай мало. Итак, третья частка. Третья частка. Берасці, 26 красавіка 1923 года. Учора вечарам праводзіў Антона на вакзал. Ён паехаў у Вільню да сям'і. Дамовіліся, што ён, як зробіць все справы ў Вільні, асядзе ў Ракаве і будзе штотыдня ў панядзелак прыходзіць у Менск. Панядзелкі выбралі таму, што ў гэтыя дні ў Менску адбываюцца кірмашы. І з навакольных вёсак у горад едуць сяляне. У гэты час лягчэй і бяспечней праслізнуць акалічнымі дарогамі ў Менск. Я паабяцаў чакаць яго штоноч з панядзелка на аўторак, ад 10 гадзіны вечара да другой ночы, на вайсковых могілках. Калі мы развітваліся, у Антона ў вачах былі слёзы. Ён адвярнуў галаву, а калі цягнік рушыў, моцна паціснуў мне руку і сказаў: «Будь пільны, ты такі нервовы, трэба ўсё спакойна, паволі, дбай пра сябе». Цягнік ад'ехаў. Я адчуў пустэчу ў душы. Столькі часу разам працавалі. Столькі перажылі небяспекаў, так давяралі адзін аднаму. Усё гэта злучае людзей мацней, чым нават найбліжэйшае сваяцтва. Клядзінскага я заспеў у хаце. Ён быў ужо п'яны, вочы ягоныя палымяна блішчэлі, на звычайна бледным твары выступалі чырвоныя плямы, але рухі яго былі ўпэўненыя. «Дык заўтра ў дарогу?» – спытаў ён. «Калі ты ўсё зрабіў, то заўтра». «Все ў парадку. У мяне ёсць заданне і грошы. Тэрмін перасечэння мяжы да 30-го, а ў мяне да 29-го. Тое, што мы разам ідём за мяжу, мы трымалі ў таямніцы. Ва ўправе ведалі, што дасведчаныя агенты часта пераходзяць мяжу разам, але не звярталі на гэта ўвагі. Затое пільнавалі, каб малодшыя, не надта надзейныя, не знюхаліся міжасобку. Бо ў выпадку здрады ці няўдачы можна было страціць колькі агентаў адразу. Клядзінскі паклікаў: «Бася!» У пакой увайшла дзяўчына гадоў 16. Яна была вельмі падобная да брата, толькі вужэйшая ў плячах, і твар яе быў не такі суровы. «Павітайся, Бася, з Раманам, і прынясі нам перакусіць». Дзяўчына падала мне маленькую, але моцную і цвёрдую руку. Пасля выйшла з пакою. «Ведаеш, – сказаў Клядзінскі, хітнуўшы галавой у кірунку кухні, – гэта дзеля яе я працую двойцы». «Не, – паправіўся ён, – працую і для сябе, бо люблю гэтую працу. Але грошы збіраю для яе. Хачу яе забяспечыць за кошт гадаў, бо мне самому няма на што жыць, няма ўжо з мяне толку. Калі ў чалавека душа горачу насякне, то цяжка жыць, цяжка. Халера ўсё гэта бяры». Ён задумаўся. Па хвіліне твар яго прасвятліўся,
а вочы бліснулі. Ты ведаеш, калі я гадам сала за скуру залью, ці сапсую нешта, то пару дзён мяне лягчэй, а потым зноў тое самае. Мінулым разам чакаў у Смаленску на перроне. Прыйшоў цягнік да Менску. Тут падыходзіць да мяне нейкі краском, пытаецца: ці гэта цягнік да Масквы? А як жа, кажу, да Масквы. Краском шыбуе ў вагон. Потым я таксама упакаваў у цягнік канвой з арыштаванымі і камсамольскую групу. Хай едуць гады да чортавай мамы. Пэўна, лаялі мяне пасля паскудна. А мне як душу хтось маслом памазаў. Бася прынесла закуску, Болек пагладзіў яе па твары і сказаў: калі мяне гады прыбяруць, яе лёс забяспечаны. Мае дамок, зямлі трохі і грошы ёсць. Цяпер 3-й год французскай мовы вучыцца, нож умее кідаць, дзюджытсу і бокс добра ведае. Можа, хочаш паспрабаваць, а? Не, дзякую. Не, дык не. Я на гадах разбагацеў. А як мне гамон будзе, супакойся, 100 гадоў яшчэ пражывеш. Я і 20 не хачу. Абрыдла мне ўжо. Зрэшты, я сабе не дазволю ўласнай смерцю памерці. Занадта я сябе шаную для гэтага. Хачу памерці такі, ведаеш, з трэскам. Весела, а не ў пасцелі гніць. Так што вып'ем, всё адно заб'юць. Ты Росціна знаў? Ён ад нейкай лярвы трыпар падчапіў. Сказалі яму лячыцца. Ён адмовіўся наадрэз. На які хрен, ну? Всё адно, не сёння, дык заўтра, ці праз месяц чырвоныя замочаць. Шкада часу і грошай. Дык ён пачаў шалець, сам яму кіпцюры лез. І нішто яго не брала. Урэшце раззлаваўся, пачаў лячэнне. Ведаеш, не піў, дыета, да дзявуль блізка не падыходзіў. Вылечыўся ўрэшце. Выйшаў на працу, і на першым жа заданні бальшавікі яго паблізу капыля зарубілі. 3 з сабою забраў, але яго кокнулі. Вось так, браце, ну, вып'ем. Ці не зашмат будзе? Пі. Што зашмат будзе, то вырыгаеш. Чым больш Клядзінскі піў, тым сумнейшым ён рабіўся. Ён пасадзіў сястру сабе на калені, гладзіў яе па галаве і казаў: памятай, Бася, людзі горшыя за ваўкоў. Мастацтва ў іх, і этыка, і эстэтыка, і філазофія розныя. А паскуды яны, такія подлыя, што аж смярдзіць наўкола. Паўсюль мана, ўсё самахвальства. Ва ўсім карысці шукаюць. Ніводнаму сучанаму сыну, Бася, не вер. Запомні гэта. Пакуль я жывы, цябе ніхто не пакрыўдзіць. А калі пакрыўдзіць, ну, хай адразу дамавіну замаўляе. А як я здохну, не забывайся, што ты моя сястра. Што лепей сканаць, чымся даць сябе сагнуць. Зусім п'яны ён загадаў сястры прынесці баксёрскія пальчаткі і, каб прадэманстраваць мне Басіну спрытнасць, пачаў баксірваць з ёю. Выглядала гэта не смешна. Сестра не жартавала, брат таксама. Іх твары былі засяроджаныя, зацятыя, холодны бліск у вачах. Брат, хістаючыся на нагах, няўпэўнена атакаваў. Бася пераважна абаранялася. У пэўны момант Клядзінскі, прапусціўшы моцны удар у сківіцу, рухнуў. Спрабаваў падняцца на ногі, але сястра другім ударам зваліла яго на падлогу, адскочыла і трыумфальна гукнула: «А, бачыш?» Болек зноў сеў за сталом, хусткай спыняючы кроў, што струменіла з носа. За хвіліну сказаў: «Як думаеш, дай сабе рады ў жыцці?» «Ну, ясна», – пераканана адказаў я. Болек радасна усміхнуўся і наліў гарэлкі. Колькі кропляў крыві ўпала ў шклянку, пафарбаваўшы алкаголь у ружовы колер. Болек зацеміў гэта, крыва усміхнуўся і сказаў: з кропелькамі болей. Пасля дадаў: «Ну, на згубу гадам, сваю кроў п'ю». І залпам апарожніў шклянку. Такі тост я бачыў упершыню ў жыцці.
А теперь это была, так сказать, прадмова, а теперь будет основная частка повествования. Поехали. Першае месца ў спісе. Неважна, адкуль птушка прилетела, абы толькі хораша пяяла, афганская прымаўка. Гэта была вялікая заля. Вокны выходзілі ў сад, праз іх у пакой падалі промні весновага сонца. Раман спаў на сафе, расплюшчыў вочы і ўбачыў Клядзінскага, які сядзеў у мяккім фатэлі і, паклаўшы ногі на стол, паліў папяросу. Раман з цікаўнасцю разглядаў таварыша, які усміхаўся нейкім сваім думкам і прыжмурваў вочы, выпускаючы ў паветра клубы дыму. Потым паклікаў: «Ты ўжо ўстаў, Болек?» Таварыш, апрануты ва уніформу афіцэра савецкай кавалерыі, хутка наблізіўся да яго. «Запомні, што Болека няма, памёр, і ўвогуле яго не было. А ёсць гад Іван Змітравіч Громаў, начальнік культурна-асветніцкага аддзелу 7-й кавалерыйскай дывізіі ў Гомлі, герой грамадзянскай вайны, стары таварыш па зброі Варашылава». Раман пачаў апранацца, а Клядзінскі выйшаў з залі. Неўзабаве ён вярнуўся ў кампаніі высокай худой жанчыны, каля 40 гадоў. «Дазвольце вам прадставіць майго сябра, ён тэхнік з Бабруйску, трохі вынаходнік і фанатык навукі. А гэта загадчыца дому адпачынку, Ніна Андрэевна Данеўская». Раман павітаўся з кабетай і дапытліва агледзеў яе. Ён убачыў бледны, амаль аскетычны твар, карыя вочы, суворы позірк. Яна рабіла ўражанне гістарычкі. «Як там ваша бібліятэка?» Клядзінскі махнуў рукой. Да і нават паловы не сабраў. Усё расцягнулі, што ў Смаленск, што ў Магілёў, а што і ў Новазыбкаў. Але, спадзяюся, яшчэ сёлета цалкам укамплектаваць. Цяжка працаваць, калі ўсе перашкаджаюць. «Мяне тое самае», – сказала Данеўская. Пасля звярнуўся да Рамана. Звярнулася да Рамана. «А вы надоўга сюды?» «Яшчэ не ведаю». Клядзінскі ўмяшаўся. «Ён хоча пераехаць з Бабруйску ў Менск. Тут механічныя майстэрні. Дык ён бы мог распрацоўваць сваю вынаходку». «Якую вынаходку?» Раман не ведаў, што адказаць, але Клядзінскі не даў яму уступіць у размову. «Гэта тычыцца поўнага выкарыстання эксплуатацыйных магчымасцяў тэлеграфных ліній. Можа, яму ўдасца рашыць праблему, ён пакуль трымае гэта ў таямніцы, бо праца толькі распачатая. Ці вы знаёмая з камісарам пошты і тэлеграфаў, таварышам Старковым?» «Ну так, знаёмая». «Добра было б парэкамендаваць яму Паўла Рыгоравіча». Клядзінскі хітнуў галавой у бок Рамана. «Хлопец здольны, працавіты, трэба яму дапамагчы». Жанчына вагалася, але Клядзінскі ўжо выцягнуў з кішэні нататнік і аловак і сказаў пару словаў толькі, каб ён ведаў, што гэта не гультай якісь, а сапраўды карысны працаўнік. Такіх трэба падтрымліваць. Данеўская накрэмзала на аркушы паперы. «Менск, 29 красавіка 1923 года. Дарагі Андрэй Михайлович. Прад'яўніка гэтага ліста Паўла Смоліна мне вельмі рэкамендаваў таварыш Громаў, начальнік культасветнага аддзелу 7-й КД. Прашу вас па меры магчымасці паклапаціцца пра яго, бо ён вельмі здольны і працавіты. З найлепшымі зычаннямі, Ніна Данеўская». Пакуль жанчына была занятая пісаннем, Клядзінскі збоку глядзеў на яе з такім дзіўным выразам іроніі на твары, што Раман баяўся, як бы яна гэтага не заўважыла. Аднак, калі Данеўская ўзняла галаву і паглядзела на Клядзінскага, на ягоным твары была звычайная ветлівая усмешка. «Дзякую вам. Ну і ў будучыні прашу вас ім заапеквацца. Калі ён звернецца з якой патрэбай, бо ён такі малады і непрактычны. Все кніжкі цалкам адданы навуцы, нічога іншага не бачыць. Ягоны брат камуніст.
Мой сябар загінуў у баі з дзянікінцамі, а сястру белыя замардавалі ў контрвыведцы ў Адэсе. Добра, сказала Данеўская, павярнуўшыся да Рамана. Калі вам нешта будзе трэба, звяртайцеся, калі ласка. Неўзабаве Данеўская пайшла ў горад, а Клядзінскі аддаў Раману ліст і сказаў: «Вось так з гадамі і трэба, яна вар'ятка. Але жанчына сапраўды сумленная і насамрэч аддана ідэі. Толькі відаць, што ёй гэтая ідэя бокам вылазіць, бо яна бачыць, што вакол дзеецца, але адступіць не можа. За цара была эсэркай, сядзела на катарзе, з-за бальшавікоў апынулася в апазіцыі. У 1918 годзе на з'ездзе ў будынку Маскоўскай оперы яна адкрыта выступіла супраць бальшавікоў, называла іх далакопамі рэвалюцыі і свабоды, паразітамі на целе сялянства і пралетарыяту, горшымі за імперыялістаў. Марыя Спірыдонаўна тады сказала бальшавікам: «Паводле тэорыі Леніна вы толькі гной». Вось так, таварыш Смолін. Камуна, такая камуна, што ў Крамлі на сале яйкі смажаць, а ў сялян вочы з голаду вылазяць. Клядзінскі дастаў бутэльку каньячку і шчодра даліў да гарбаты. Мы выпілі па некалькі шклянак, да Клядзінскага вярнуўся добры настрой, і ён пачаў праходжацца па зале, пасвістваючы. Ісці на пошту было яшчэ зарана, бо экзамены былі прызначаныя на 9 вечара, і Раман узяўся зубрыць тэлеграфію. Запанавала маўчанне. Цішу парушалі толькі крокі Клядзінскага і тахканне гадзінніка. Клядзінскі стараўся дапасаваць рытм крокаў да руху ківача і хадзіў задуменны, то пасміхаючыся, то шэпчучы нешта сабе пад нос. Спыніўся каля запыленага гіпсавага бюсту Напалеона, які стаяў на каміне, і доўга на яго глядзеў. Раптам з'едліва усміхнуўся і сказаў: «Слухай, геніяльны военачальнік, ты, бог вайны, думаеш, ты сапраўды такі вялікі? Што ты насамрэч ваяр? Тут вайна, тут. Ён ударыў сябе ў грудь. Думаеш, вялікае мастацтва чужымі рукамі ваяваць? Што? Ён шчоўкнуў Банапарта ў нос. Ну, гавары. Маўчыш? Ага. А ці ты ведаеш, што я б усё тваё войска ў пастку ўзяў і цябе як барана ў мех засунуў, калі б толькі захацеў? Што скажаш? Ну, але ж і морда ў цябе. І як жа ты, халера, чвэрць свету забраў, а? Ведаеш, што? Смаркач ты. Я б увесь забраў, увесь. Разумееш ты? Маўпа вялікая, увесь. І шчоўкнуў цвёрды гіпс. Раман са здзіўленнем назіраў гэтую дзіўную сцэну. Вечарам прыяцелі развіталіся. Клядзінскі пайшоў на вакзал, каб выехаць у Воршу. А Раман скіраваўся в цэнтр гораду, дамовіліся сустрэцца 1 траўня ў Данеўскай. Скончыў чарговую частку. Калі вам падабаецца такі фармат і гэты твор, пішыце каменты, падпісвайцеся на мой канал і ставце падабайкі, калі ласка. Гэта вельмі важна для прасоўвання гэтага відэа і дапамагае зразумець Ютубу, што хоць і малы, але яшчэ не мёртвы далёка беларускамоўны Ютуб. Да пабачэння, да новай часткі.